Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. На мінулым тыдні у нас выйшаў вялікі лонгрынд, прысвечаны тэме чачэнскіх бежанцаў. Нашыя карэспандэнты Анастасія Бойка, Михась Ільін і Роман Протасевич з'ездзілі ў Брэст і паспрабавалі паўтарыць той самы шлях бежанцаў ад Брэста да Бялай Падляскі, да цэнтру для размеркавання бежанцаў. Ну і сёння нашы журналісты Анастасія і Михась падзеляцца з намі ўражаннямі ад вандроўкі і паразважаюць наконт таго, чаму гэтая тэма важная, тэма бежанцаў, і чаму мы мусім пра гэта гаварыць. Прывітанне. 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 Ну, давайте пачнем увогуле з уражанняў, з якімі думкамі, з якім сэрцам вы ехалі у Брэст і у выніку якія галоўныя высновы зрабілі? Я ніколі не працавала з тэмай бежанцаў, таму мне, калі шчыра, было вельмі складана, і увогуле цягам усёй гэтай камандзіроўкі я нават некалькі разоў плакала, шчыра скажу. Ну, гэта было вельмі складана эмацыйна, вельмі складана размаўляць з гэтымі людзьмі, вельмі было складана чуць ад іх тыя рэчы, некаторыя з тых рэчаў, якія я ад іх чула, і гэта не тычыцца нават гісторый гэтых чачэнцаў, проста нейкія асабістыя рэчы. У адносінах, напрыклад, да журналістаў ці да праваабаронцаў. Ну і ўвогуле проста я не разумею, як гэтая тэма чачэнскіх бежанцаў і бежанцаў увогуле мінула мяне, бо я займаюся менавіта такімі складанымі, мне падаецца, сацыяльнымі тэмамі. І вось за гэтай працай ніколі не працавала. Ну, карацей, гэта быў класны вопыт, але вельмі складаны. Ну, мы паехалі калі 4 чэрвеня, здаецца, у камандыроўку. Але, шчыра кажучы, для мяне гэта тэма пачалася задоўга да 4 чэрвеня, бо я сам з Брэста і працаваў над гэтай тэмай, калі яна была такая больш гарачая, так бы мовіць. Гэта калі ў 16-м годзе у горадзе прысутнічала некалькі тысяч гэтых бежанцаў, і акурат яны тады яшчэ пратэставалі. Таму я з гэтай тэмай быў вельмі знаёмы. І, прызнайся шчыра, не вельмі хацеў зноў гэта акунацца. Ну, сапраўды так, бо я ведаў, наколькі цяжка працаваць над гэтай тэмай, наколькі цяжка працаваць з гэтымі людзьмі. Менавіта ў тым, што, нягледзячы на тое, што яны бягуць, у іх там праблемы, бягуць ад сваіх праблемаў, але агучваць гэтыя праблемы яны вельмі не хочуць. Таму што, і вось як вынік таго, нават, я памятаю гэтыя матэрыялы 16-17 года, амаль няма людзей, якое бы выданне не было, амаль няма людзей, якія бы на камеру што-небудзь казалі. На камеру ці проста хаця бы на фота. Таму, в прынцыпе, у нашым матэрыяле ёсць толькі адна жанчына, якая пагадзілася зняцца на камеру, і то мы яе здымалі са спіны. І тое, я хочу просто зазначыць, што яна дзень думала, ці яна будзе нам распавядаць на камеру, менавіта ці не будзе. Вось, і ў выніку яна вырашылася толькі са спіны здымаць. Настя, ты вось кажаш, што табе давялося нават плакаць. З чым былі звязаныя твае слёзы? Што цябе ўсё ж вось так устрывожыла, ускалыхнула і прымусіла нават вось такім чынам? Просто была ў Брэсце. Звычайная рэакцыя людзей на Брэст. Міша просто так, з Брэста, ён чамусьці не любіць гэты горад, а я таксама з Брэста, але я люблю Брэст. А я не з Брэста, я з Ліды. Вось гэта не рэклама Ліды. Я вельмі люблю Брэст, і, канешне ж, я плакала не з-за гэтага, Михась. Вось, насамрэч, тут трэба зазначыць тое, што, я плакала не з-за гэтых гісторый. Вось, і ўвогуле я вельмі шмат разважала над тым, ці павінна я была плакаць. Магчыма, проста гэта такі быў мой эмацыйны стан. Вось, я плакала з-за таго, што адна з чачэнскіх сямей проста падумала, што мы чачэнскія агенты, і я ім ужо спрабавала проста даказаць, што тое, што мы хочам там вам нават дапамагчы, мы там збіраліся. У нас па плане было тое, што мы набудзем там нават квіткі на гэты цягнік Брэст-Тэрэсполь. Вось некай сямей. І я кажу, вось мы можам вам там, хаця б неяк, але дапамагчы фінансава, калі ласка, але не, гэтыя людзі, сур'ёзна, нават хацелі выклікаць на мяне міліцыю. І ты таму паплакала? Мне просто было крыўдна, што людзі не верылі ў такую шчырасць у гэтую, а думалі, што мы нейкія агенты, там супрацоўнічаем з польскімі памежнікамі. І, дарэчы, ён нават казаў і з міліцыі беларускай, і навошта тады было на мяне выклікаць у выніку міліцыю, ладно.
Ну, карацей, вось такая справа. Ну, дарэчы, вось нехта лічыць, што такая падазронасць у плане таго, што вось яшчэ раней там з нейкімі агентамі, ну вось тых, хто спрабуе нейкім чынам дапамагчы чачэнцам, вось яны іх не лічылі. Але Міша, там некалькі гадоў таму таксама яны былі такімі насцярожанымі, таксама не хацелі размаўляць і таксама лічылі, што ўсе вакол гэта там нейкія шпіёны. Ну, насамрэч так і было. Нават, я бы сказаў, хіба у большай ступені, чым зараз, бо я памятаю, выпадкі былі, калі ну, там, некалькі журналістаў адразу працавалі над гэтай тэмай, ну, бо, верагодна, безумоўна, гэта была галоўная тэма ў горадзе. І тады ось нават былі журналісты Белсату, з імі ввогуле там нават нейкія былі спрэчкі, ледзь там не хацелі камеру разбіць. Ось, памятаю такое. Са мной яшчэ больш-менш так нехта пагадзіўся паразмаўляць той часы, бо я, ну, як бы радыёжурналістам, і там запісаць на дыктафон, гэта там для чалавека была яшчэ меншая праблема. Так, гэта было канфлікты такія. І вось я таксама хочу распавесці. Першае, гэта тое, што нам распавядалі вось праваабаронцы Сімон Канстанты, у якіх там місія у Брэсце, што там за 2 ці за месяц да нас прыязджалі журналісты з нямецкага тэлебачання. Яны прабылі ў Брэсце 3 дні. І ім увогуле не ўдалося нешта зрабіць, то бок яны ўехалі проста ні з чым, яны нікога не знялі, яны нават ні з кім не паразмаўлялі. То бок мне падаецца, што у нас вельмі якасны выйшаў тэкст. Відэа таксама, але ўсё ж такі ў відэа у нас толькі адна гісторыя, так? Таму што толькі адна жанчына пагадзілася зняцца. Вось, а тэкст у нас, як я думаю, выйшаў вельмі круты. І з гэтага пункту гледжання нам ўсё ж такі пашанцавала больш, чым усім журналістам. Ну да, я б хацеў бы дадаць, што насамрэч, і калі яшчэ ў 16-17 годзе працаваў на гэтай тэмай, безумоўна, там я бачыў некаторыя тэксты іншых выданняў, якія працавалі. Ну і зараз магу з усёй шчырасцю сказаць, што менавіта з беларускіх выданняў гэта, ну, хіба лепшы тэкст, які існуе на дадзены момант на гэтую тэму. Самі сябе хвалім. Я нават скажу, гэта не мая пахвала. Мне адзін знаёмы праваабаронцы сказаў, што вось гэты наш тэкст, гэта другі лепшы тэкст пра чачэнскіх бежанцаў пасля тэкста Іллі Азара, які выйшаў у 2016 годзе на «Медузе». Ну, вось, я нагадаю, што сёння госці жывога эфіру Еўрарады журналісты Анастасія Бойка, Міхась Ільін, якія нядаўна вярнуліся з трыпу з Брэста, Бялай Падляскі, дзе спрабавалі разгаварыць чачэнскіх бежанцаў, якія бягуць ад гвалту, якія бягуць ад пераследаванняў, якія бягуць ад кадыраўскага рэжыму, напрыклад. Так, і нават ад звычайнай беднасці. Ну, дарэчы, калі ў 2016 годзе ў горадзе, напрыклад, там за месяц, у Брэст за месяц магло прыехаць там 2000 бежанцаў, зараз вось вы ведаеце, што прыкладна 100 чалавек так чакаюць вось магчымасці выехаць за мяжу. То бок гэта звязана, што яны кажуць? Гэта звязана з тым, што ў Чачні стала лепш жыць? Ці ўсё ж ужо ўсе з'ехалі, хто хацеў гэта зрабіць раней? Ну, чаму ўсё ж ужо так паменшала колькасць людзей? Міша, у цябе ёсць адказ на гэтае пытанне? Ёсць здагадка, якую, ну, самі праваабаронцы кажуць, што в прынцыпе, ну, больш сталі пускаць, ці, ну, не зусім. Ну як? Я, напрыклад, не магу сказаць, што больш сталі пускаць. Тады 70 сямей пускалі, зараз 1-2 сям'і, і то гэта добра, калі ў дзень пусціць. Калі шчыра, я ад праваабаронцаў адказ на такое пытанне не чула. Увогуле, наколькі я разумею, там усё залежыць ад пары года. Вось, напрыклад, зараз вось мы паехалі, толькі пачало так вельмі цеплець. То бок і праваабаронцы казалі, што вось зараз прыедзе больш людзей. Ну, зразумела, што не такая колькасць, як я там была, напрыклад, у 16-15 годзе, там сапраўды 1000 людзей былі. Але ўсё ж такі іх будзе болей. Вось, з чым звязанае тое, што зараз не так шмат, я шчыра кажу, я не ведаю. І праваабаронцы мне таксама пра гэта не казалі. Ну, цяпер уже з нашай размовы зразумела, што і чачэнскія бежанцы нам пра гэта не казалі, бо яны вельмі закрытыя. А глядзіце,
вы сцвярджаеце ў сваім матэрыяле, што чачэнцы лічаць Польшу першай бяспечнай краінай для іх. Так, але, напрыклад, я чытала польскія медыа на гэтую тэму, і самі польскія праваабаронцы вось у сувязі з тым, як палякі прапускаюць чачэнцаў, якія пытанні яны ім задаюць на мяжы, яны лічаць, што Польша гэта недобразычлівая краіна для мігрантаў і для чачэнскіх мігрантаў найперш. Ну, ты кажаш пра два розныя паняцці. Першая, бяспечная краіна, так, але ўсё, што ты сказала далей, гэта таксама праўда. Там чачэнскім бежанцам у Польшы, я маю на ўвазе, канешне, больш бяспечна, чым у Расіі і ў Беларусі. Но я так разумею, што ты нават з гэтым не будзеш спрачацца. Вось, усе тыя выпадкі, якія зараз вось там адбываліся ў Польшы літаральна там месяц таму, ну, я памятаю, што некага блогера, да, так, спрабуюць зараз дэпартаваць. Гэта ўсё адбываецца з-за таго, што атрыманне статусу бежанца гэта вельмі даўгая працэдура, і не кожны чалавек яе можа прайсці паспяхова. То бок, напрыклад, ты вось патрабуеш там, каб табе далі гэты вось статус бежанца. Ужо не хочацца, канешне, ва ўсе гэтыя юрыдычныя падрабязнасці ўдавацца, але ёсць, калі я не памятаю, 5 розных статусаў бежанца, у тым ліку палітычны і гуманітарны, які часцей за ўсё даюць, наколькі я ведаю. Вось, і ты, значыць, прыехаў у гэты там размеркавальны гэты лагер у Бялай Падлясцы, ну, калі мы кажам пра бежанцаў з Чачні. Вось, ты там некалькі дзён, некалькі тыдняў, там, магчыма, там паўгода, значыць, жывеш, вось, штосьці там з табой вырашаюцца, нейкія там дакументы робяцца, ўсё такое, і пасля ты едзеш у іншы лагер, ці ты там, ты знаходзіш сабе працу і здымаеш кватэру, і ты ўсё чакаеш увесь гэты час, ці дадуць тебе гэты статус, табе гэты статус бежанца. Окей, калі статус не даюць, што адбываецца? Ну, вось тады адбываецца тое, што адбылося, ці адбудзецца яшчэ, я не памятаю, ці яго дапартавалі з гэтым бежанцам. Там умешаліся так медыа, і зараз пакуль спынілі гэтую. Ну, што ў нас, напрыклад, адбываецца з чалавекам, якому не даюць статус бежанца? Вось вельмі яскравая гісторыя Мехрдада Джамшидьяна з Ірана. Яго хацелі дэпартаваць, пакуль не ўмешаліся медыа. Вось, ну, як бы, я так разумею, што мы чуем гісторыі такіх знакамітых людзей, як, напрыклад, вось той чачэнскі блогер, да, якому не далі ў выніку статус бежанца. Што адбываецца з тымі людзьмі? Ну, на жаль, я ад праваабаронцаў таксама не чула. Але, напрыклад, ёсць такая краіна, як Літва, якая таксама з'яўляецца бяспечнай краінай для бежанцаў, але чаму туды яны не едуць? Ну, гэта вяртаючыся да твайго пытання. Гэта проста звязана з вельмі банальнай штукай, проста таму, што так адбылося, проста таму, што у Польшы, вось на гэтым пераходзе Тэрасполь-Брэст, Брэст-Тэрасполь, ёсць такі калідор для безвізаў. І чачэнцы ведаюць, што туды калісьці хтосьці паехаў, кагосьці там прапусцілі, і яны, ведаеце, гэта сарафаннае радыё. Яны проста вось туды ехалі. І так такая традыцыя іх склалася. Наколькі я разумею, наколькі я чула таксама ад праваабаронцаў. Вось, а ў Літве так не склалася. Вось туды таксама, напрыклад, адна з нашых гераінь, гэта ўжо да таго, што адбывалася пасля тэкста, спрабавала паехаць праз Літву, але яе не пусцілі. Ну, там былі такія прычыны, што яна раней была ўжо ў Еўропе. Але праз Літву можна патрапіць у Еўропу? Наколькі я разумею, можна. Гэта са словаў праваабаронцаў. Я нагадаю, сябры, што гэта жывы эфір Еўрарадыё. Сёння мы, Маша Калеснікава, Міхал Селін, Анастасія Бойка, гаворым пра вандроўку ў Брэст, вандроўку ў Бяла-Падляску разам з чачэнскімі бежанцамі, з людзьмі, якія бягуць ад кадыраўскага рэжыму, ад беднасці, за лепшым жыццём у Еўрасаюз. Так. Я бы яшчэ хацеў бы павярнуцца да яшчэ пытанне, якое ўжо гучала, чаму ўсё ж такі ў 16-17 было больш значна людзей, чым зараз. Ну, я так падумаў, но адна з прычынаў, магчыма, таго, што ўсё ж такі людзі, якія прыязджаюць,
жывуць там, ну, там робяць гэтых там, не ведаю, некалькі дзесяткаў спробаў пераехаць, урэшце-рэшт у них заканчваюцца грошы, яны як бы вяртаюцца, і ну, у них немає ніякага выхаду, бо у них там абмежаваны час можна знаходзіцца ў Беларусі, яны вяртаюцца ў Чачню уже як безвыходнае такое, ну, ад безвыходнасці, і таму магчыма, зараз ужо няма такого потоку мігрантаў, ну, бежанцаў, бо яны ведаюць, што, ну, што гэта такая латарэя, дзе там твои шансы, што ты праедзеш, ну, это нават не 50 на 50, это значна менш. І вось таксама я да другой тэмы, але таксама хацела сказаць, забылася. Хацела сказаць дзве рэчы, сказала тады толькі адну, пра адвяртаючыся да чачэнскіх агентаў. Трэба разумець, што людзі, якія едуць, гэта я таксама кажу вось з таго, што мне распавядалі і самі бежанцы, і праваабаронцы, яны едуць, і шмат хто з іх з аднаго, напрыклад, села, з адной вёскі. Вось, і тое, што яны з'ехалі з вёскі, вельмі хутка распаўсюджваецца вось па тому месцу, адкуль яны з'ехалі. І з-за гэтага як бы зразумела, дзе гэтыя людзі і дзе іх шукаць. І калі ў іх, напрыклад, прычына там палітычная, ці, я не ведаю, ці гэта нейкі там гвалт, то людзі, якія як бы іх пераследуюць, ім ну, нічога не прымінае, каб прыехаць у гэты Брэст, там, ну, і нешта там зрабіць. Окей, а вы ведаеце пра такія сітуацыі, калі сапраўды нехта прыязджаў, і нейкія былі разборкі, нехта некага забраў, ёсць такія ўвогуле прэцэдэнты? Я не чула гэта, не, калі шчыра, не чула. Мы задавалі гэта пытанне праваабаронцаў, нават калі нешта такое і было, то да праваабаронцаў гэта не даходзіла. Можа, ну, сапраўды гэта не былі нейкі такі ўжо, ну, калі нават такое уявіць, што гэта і было, то, ну, гэта неяк у СМІ ці ўвогуле да праваабаронцаў гэта інфармацыя не дайшла. Я думаю, што калі б гэта было, то ўсё ж такі неяк у медыа ці ў праваабарончым коле гэта ўсплыло б. Слухайце, вось праваабаронцы ўвогуле фіксуюць нейкую колькасць чачэнцаў, якія вяртаюцца назад, вяртаюцца ў Чачню. Ёсць нейкая такая агульная лічба за апошнія гады, напрыклад. Сочыць яны за гэтым ці не? Ну, вось я глядзела гэты дакумент, які яны склалі за 2018 год. Я там такіх лічбаў не бачыла. Увогуле, трэба сказаць, што праваабаронцам працаваць вельмі цяжка з-за таго, што, ну, калі з журналістамі гэтыя бежанцы не кантактуюць, да, то з праваабаронцамі яны не кантактуюць таксама. І вось, калі яны прыходзяць там на маніторынгі, а яны кожны дзень прыходзяць на маніторынгі на Брэсцкі вакзал, то яны проста лічаць колькасць людзей. І вось менавіта ў гэтым як бы і складаецца маніторынг. Калі хтосьці з сямей і пагадзіцца на то, каб паразмаўляць, то гэта, канешне, вялікая радасць. Вось, і ўсе гэтыя іх, як адчоты, яны вельмі, справаздачы яны вельмі умоўныя. І там вельмі шмат лічбаў, якія павінны там быць, якія важныя, іх там няма, на жаль. Ну, вось вас, якія з гісторый найбольш узрушылі, вось з гэтых гісторый, якія вы пачулі цяпер у Брэсце? Ну, так бы мовіць, гэта, можна сказаць, адна і тая ж гісторыя, проста агучаная іншымі людзьмі. Вось я яшчэ ў 16-17 годзе, ну, мінімум две такія гісторыі чуў пра людзей. Ну, ў 16-17 годзе гэта былі былыя супрацоўнікі МВД у Чачні, якіх, ну, заставлялі ехаць, як па іх словах, заставлялі ехаць на Донбас ваяваць, калі там акурат это 14-й год, 15-й быў, і менавіта ад гэтага они беглі. То, што іх заставляюць удзельнічаць у вайне, фактычна. Вось такія былі аповеды. Но неяк такія, я чуў гэтыя две гісторыі, ну, выклікалі они, безумоўна, сумнеў, бо неяк там пацвердзіць ты гэтую інфармацыю не можаш. Ну, па-добраму, як журналіст, ты мусіш там патэлефанаваць у Чачню і запытацца, ці сапраўды вы пасылаеце людзей ваяваць у Чачню. Вядома, што ніхто тебе такую інфармацыю не дасць. І вось зараз была гісторыя ад аднаго мужчыны, правда, ён не супрацоўнік праваахоўных органаў, ён проста таксіст, якога, так бы мовіць, падставілі, якому падкінулі наркотыкі, і фактычна подставили перед выбором, что он становится добраахвотником, каб ехать пазней на войну. Правда, он там, ему не пропановали, казали, что поедешь ты на Донбасс ці ў Сірыю, і з яго аповедаў ён ездзіў менавіта ў Сірыю. Ахоўваў нейкія нефцяныя вышкі. Наста?
Я пазнаёмілася там з адной дзяўчынкай. Вось відэа, якое мы там паглядзім, да? Я чытала яе гісторыю нашыцы, якую арганізоўвала Хіман Канстанта. Карацей, яе завуць Аміна, але гэта яе несапраўднае імя. Вось яна самая маладая чачэнка. Колькі їй было гадоў? Ёй 28 гадоў. Яна ўжо зараз Перасекла. да маёй радасці, да, яна ўжо перасекла беларуска-польскую мяжу. Яна зараз у лагеры, наколькі я ведаю дагэтуль, у Белай Падляшцы. Карацей, яна уцякла з Чачні з-за таго, што была цяжарная ад чалавека, які не чачэнскай нацыянальнасці. Ну, карацей, ей проста пагражала ей пакаранне па шарыяцкаму суду, а гэта, ну, это просто тебе маглі камянямі закідаць да смерці. Яе сям'я ад яе адмовілася. А вось бацька казаў, каб яна рабіла аборт, але яна не хацела гэтага рабіць. Ну, увогуле, у выніку яна уцякла з гэтым хлопцам, ад якога была цяжарная, да яго на радзіму. Вось яны там жылі. У выніку яна з гэтым яны ажаніліся, праз некалькі год ён яе кінуў, але сказаў, каб яна яму пакінула сына. Гэта проста так, ну, па чачэнскіх традыцыях, да, каб дзеці ўвогуле заставаліся з бацькам. Уцякала яна ад гэтага свайго мужа былога ўжо. І ў выніку вось апынулася ў Брэсце, таму што яна сказала, што ёй проста надаела, яе як бы нікога няма, акрамя сына. Вось, яна нават і казала, што я магу застацца жыць у Брэсце, мне падабаецца, ёй вельмі падабалася беларуская мова, яна ўсё мяне прасіла, каб я на ёй размаўляла. Казала, што вось, думала, паеду ў Беларусь, нарэшце не буду чуць гэтую рускую мову, якая ўжо астаршарцела, а прыехала тут усё па-руску, і толькі у транспарце. Аб'яўляюць. Да, аб'яўляюць па-беларуску. Ну, гэта такія цікавосткі, якія, дарэчы, не ўвайшлі ў тэкст у вынікавы. Вось, яна казала, што, да, сапраўды, калі не з'еду, то застануся. Є лінгвістычная адукацыя, яна ведае шмат моваў замежных, і я нават ёй казала, што зможаш знайсці тут працу лёгка. Ну, адукацыя і чачэнская жанчына, это таксама дзіўна, я так разумею. Яна, мне падаецца, увогуле, з-за таго, што, напэўна, маладая, такое выключэнне з правілаў чачэнскіх. Яна там хадзіла ў джинсах, яна паліла, у яе даўгія валасы не схаваныя. Яна такая вельмі сучасная дзяўчынка. Слухайце, вось што мяне яшчэ здзівіла з тэксту, гэта тое, што многія чачэнцы едуць у Еўрасаюз, крыху там жывуць, а потым вяртаюцца назад, а потым зноў збіраюцца і едуць. Вось мне проста цікава, што прымушае іх вяртацца? Насамрэч, гэта таксама, як я зразумела, выключэнне з правілаў. Так, часцей за ўсё робяць тыя людзі, якія едуць у Польшчу за медыцынай, якія едуць, каб лічыць сваіх дзяцей. У нас таксама ў тэксце выйшло ж гэта ў тэкст. Да, ёсць такая гісторыя. Яны вяртаюцца, бо ім як бы добра жыць у Чачні. Я не ведаю, як бы, ці нармальна так казаць. Ну, ладно, ім добра жыць у Чачні. Яны проста разумеюць, што іх, магчыма, там медыцына не на вельмі высокім узроўні у тым рэгіёне, ці проста ім там ніхто не можа з дактароў дапамагчы. Яны там чуюць, што ў Еўрасаюзе больш добра. І нават там былі людзі, якія ўжо аднойчы з'ездзілі, ім там дапамаглі, а яны ехалі ўжо другі раз. Вось, ну і ўсё, ў прынцыпе, вось такая прычына. Іншых прычын, каб людзі ехалі і вярталіся, ну вось Хава наша, да, гэтая галоўная як бы гераіня, яна вярталася па іншай прычыне. Міхась, можа, ты распавядзеш? Ой, ну там вельмі заблытаная гісторыя. Насамрэч, не ведаю, наколькі там яна праўдзівая, але ў мне там... Ну, я з ёй запісваў інтэрв'ю, відэо, і яна там мне распавядала там всю сваю біяграфію. І там недзе там у нас запіс гэта відэо на гадзіну атрымаўся. І там па яе расповедам, што ее там нібыта нейкія спецслужбы расійскія спрабавалі завербаваць. Ну, нібыта, каб яна уже у Польшы даносіла на тых чачэнцаў, якія пераехалі, атрымалі. Ну, нібыта такое ў ёй. І нібыта яна па заданні вярталася. Ну, гэта
Вельмі заблызаная гісторыя. Ясна, пацвердзіць І адна з прычынаў яе вяртання яшчэ была ў тым, што яе як бы не прынялі чачэнцы, што яна як бы чачэнская казашка ці казашская шашэнка, і што яна проста не прыжылася там вось разам з чачэнцамі, што яны як бы яе вось там, ну, была такая пэўная дыскрымінацыя. Слухайте, давайте мы відэа наши паглядзім, добра? Давайте. Калі ласка, опусціце відэо. У меня большие проблемы идут в личной семейной жизни из-за того, что у меня мама не чеченской национальности, а казашка, отец чеченец. Мне из-за того, что моя мама казашка, что не чистокровная чеченка, и мачеха чеченка меня не любила, хотела от меня избавиться. Мне постоянно родственники говорили: уматывайся в Казахстан к своей матери казашке. Нам стыдно, что ты у нас дома казашка, тут живешь. Я приехала в Брест 10 мая 2019 года с целью попасть через Брест-Тирасполь, Польшу, и попросить себе политическое убежище. Паспортного контроля на границе Беларуси и России нет, так что понять, что тот либо иной гражданин пересек границу, то есть если он захочет, допустим, найти тех беженцев, которые находятся здесь, это достаточно сложно. То есть, опять же таки, в Бресте находятся люди, которые являются там жителями одного и того же города, одного и того же села, и то есть информация о том, что человек находится в Бресте, может поступить довольно быстро. Так получилось, что я забеременела. Я не была замужем за этим человеком, он был другой национальности. Это позор для семьи. За такое меня могли бы и убить, лишь бы избавиться от стыда. Я рассказала обо всем матери. Она рассказала это отцу, и после этого меня хорошенько разукрасили. Отец сказал, чтобы я делала аборт. Вернее, он сказал, что сам поведет делать аборт. Он говорил, что я позорила весь наш род, что если об этом узнают, то меня накажут по шариатскому суду, что меня убьют, потому что такое у нас не прощается. Не похоже это на лагерь, это больше гостиничный комплекс, поэтому никаких вообще жалоб на это место нет. Все отлично, отношение к нам отличное. Там дети смотрят мультики, детский уголок, да. Детский садик есть. Да, также по обучению польского каждый и взрослый ребенок может ходить и обучаться польскому языку.
Я нагадаю, што гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. Сёння з маімі калегамі Анастасіяй Бойкай і Міхасём Іліным мы размаўляем пра вандроўку калег у Брэст на беларуска-польскую мяжу, дзе чачэнскія бежанцы каторы год штурмуюць тую самую мяжу, каб патрапіць у Еўрасаюз. Ну вось мы ўжо, здаецца, ўсё абмеркавалі. Я у польскіх медыа таксама чытала справаздачы польскіх уладаў пра тое, што, напрыклад, калі ў 2016 годзе чачэнцы яшчэ 75% тых, каго прымала Польша, так, адразу ці там праз вось некаторы час, не дачакаўшыся атрымання статуса бежанца, проста ехалі далей у Еўрасаюз, напрыклад, там у Германію, то, напрыклад, ужо летась гэтая лічба скарацілася і толькі 50% з'ехалі далей. Вось лёс, вы ведаеце нешта пра лёс? Вось, напрыклад, што тая самая Аміна, Ціхава, яны збіраліся ехаць далей, ці ўсё ж яны планавалі вось я ужо адразу скажу, у Польшчы што застацца? калі чалавек, вось у даным выпадку чачэнскі бежанец да атрымання статусу бежанца з'едзе з Польшы ў іншую краіну Еўразвязу, Еўрасаюз, прабачце, то тады яго зноў будуць вяртаць у Польшу і, то бок яму... Ну так, гэта згодна яму... з Дублінскай канвенцыяй, яны гэта важны могуць момант, патрапіцца, так. Гэта важны момант, бо калі іх зловяць, то іх вярнуць, напрыклад, вось у лагер у Белую Падляску, дзе ёсць як это... Такая турма, да, закрытая зона лагера, закрытая частка, вось, і ў выніку гэта ўвогуле можа пагражаць той жа дэпартацыі. То бок, гэта важны момант. Што тычыцца там, напрыклад, Аміны, то яна, наколькі я ведаю, не збіралася ехаць кудысьці далей. Вось там людзі, з якімі мы яшчэ размаўлялі, хацелі пасля трапіць у Германію, бо ў іх там уже жывуць іх сваякі. Так, іншыя казалі, што паглядзець, то бок, калі ім спадабаецца ў Польшы, то яны там застануцца. Пра Хаву мы не будзем нічога распавядаць, бо яна не пераехала у мэтах яе бяспечнасці, так думаю. Добра. Увогуле так, і польскія абаронцы таксама кажуць, што калі, напрыклад, раней Польшу ўспрымалі толькі як транзітную краіну, але ў сувязі з тым, што зараз Польша такімі добрымі тэмпамі развіваецца, і гэта вельмі перспектыўная ў эканамічным плане краіна, дык чачэнскія бежанцы пачалі звяртаць увагу вось менавіта і на нашу суседку. Што ж, дзякуй, калегі, за размову. Я нагадаю, што сёння з Настай Бойкай, з Міхасём Іліным мы абмяркоўвалі наш лонгрид, які на мінулым тыдні выйшаў на Еўрарадыё, называецца «Попытка не пытка», як чаму чачэнскія бежанцы штурмуюць штурмуюць польскую беларускую мяжу, так, і што з гэтага атрымліваецца. Шчасліва.